Ось, бо, скажем так, калі раней гэта у 22-м годзе, калі я там быў на мяжы Нікалаеўскай і Херсонскай абласцей, ось, мне, щоб паглядзець на підараў, якія там у 6 кіламетрах, трэба было залазіць на чыгуначную вышку, там на чыгуначнай станцыі была вышка, і мне патрэбна было на гэтую вышку залазіць. Па-першае, там можна было злавіць інтэрнэт, ось, на мобільны тэлефон, і там щось там адправіць нейкія там паведамленні каму-небудзь, штосьці прачытаць. Ось, і у бінокль паглядзець на підараў у 6 кіламетрах. Зараз, напрыклад, ось тут, дзе я знаходжуся, я просто могу пайсці там у спецыяльна вылучаную для гэтага комнату, спецыяльны пакой, там стаіць тэлевізор, стаіць камп'ютар, ось, і просто далучыцца да ось гэтай самай сеткі і паглядзець там, напрыклад, як летаюць дроны. Ось, у зоне, скажем так, адпавядальнасці нашага падроздзелу ось ёсць дроны, якія там разведваюць, а ёсць дроны, якія ўражваюць. І пастаянна гэта ўсё адбываецца. І ты просто ёсць такая задача, як чаргаванне. Ось, і ты чаргуеш, пэўную колькасць часу сидзіш, глядзіш на гэта ўсё, калі там у зоне адпавядальнасці ўласна, ну, не ўсёй нашай брыгады, ось, не батальёну, ось, уласна нашага ўзводу. Тобто я знаю, ведаю, дзе там наша пазіцыя нашага ўзводу, і калі ось дзесьці там у зоне нашага ўражання, дзе мы можам там паляцець і штосьці ўразіць, штосьці адбываецца, штосьці знаходзіць, там або жывая сіла, або там нейкая там тэхніка нейкая рухаецца, каб просто зразумець, у які час гэта адбываецца, дзе гэта адбываецца, мабыць, там праз гэта там неяк вырахаваць, дзе там што можа пачацца, каб потым нашыя дроншчыкі маглі паляцець на паляванне і там штосьці знайсці і знішчыць. Ось, ты просто сидзіш і за гэтым усім назіраеш. І насамрэч, калі ты гэта бачыш, ось усё гэта, тобто у тебе там можа быць там до 30 трансляцый. І ты разумееш, що ось гэты сектор, там, некалькі кіламетраў, які ось там нейкая брыгада трымае, ось, яна там адпрацоўвае, яна за гэтым всім там назірае, ось, і ты просто сидзіш у комнаце за хуй знае колькі кіламетраў ад лініі баявога сутыкнення, ты сидзіш і бачыш гэта ўсё. Ось, ты можаш зразумець, дзе там што адбываецца, дзе там хто дзе там накаплівае гэтыя самыя сілы, каб там дзесьці, мабыць, спрабаваць штурмаваць нейкі накірунак. Ось, і гэта ўсё тэхналогіі. І гэта, скажем так, бо ў 22-м годзе у нас дрон мог паляцець толькі калі ты там з мінамёта будзеш працаваць. А просто там пастаянна просто вісеў які-небудзь мавік, напрыклад, які просто бы глядзеў там на нейкую пасадку. Перамыкаючы там рэжымы там цеплавізійны, начны там і звычайны. А зараз гэта ўсё ёсць. І прычым гэта не адзін мавік, там просто, ну, мовна кажучы, сотні, ну, на пэўных дзялянках фронту, просто сотні ось гэтых мавікаў, якія пастаянна не проста глядзяць, ну, просто хтось летае, а пры гэтым ёсць адпаведныя людзі, якія сачаць за гэтым всім, яны ўсё гэта, скажем так, групуюць, наносяць на электронныя мапы, даводзяць да камандзіраў падроздзелу, якія на гэтых дзялянках знаходзяцца. І таму гэта ўсё, ну, гэта просто настолькі ўсё стала тэхналагічна, што, ну, шчыра кажучы, я вельмі ўражаны тым, наколькі тэхналогіі зараз дапамагаюць.